Вітаночки, мої шановні. Божику, вітаночки. Сьогодні ти рано, Нік. Зараз ми почнемо. Так, з голосом все добре? Так, з голосом. Ніби добре. Я сподіваюся, що добре. Так. Ніби працює. Я сьогодні буду, коли що, назирати за трансляцію праз гэты бляха АБС-ку. Тому що вчора пропускав доволі шмат повідомленняў праз тое, што быў не агульны чат, а як заўсёды я выкарыстоўваў падвойны чат, ютубскі і твічоўскі. І дзе-нідзе, там ці ў іншым месцы пропускаў паведамленні. Добра, давайте рэкапнемся. Што ў нас тут адбылося? Мы на мінулым стрымы уперліся ў тое, што нам патрэбны былі пункты пра пампоўкі. Усе здабыў. Все, што было неабходна, я здабыў. Вось. Гэта мы зрабілі асоб. Фэй, вітанашкі табе, вітанашкі, шаноўны. Вось. Так, я тут спадзяюся, што на ютубе там таксама пішуць. Бо я пакуль што не бачу паведамленняў з ютуба. О, бачу і чую. Божачак напісаў, бачу і чую. А чамусьці Streamlab не паказвае мне. Ах ты, халера. Курвіная. Можна я вас попрошу ще написати штось на ютубі? Шановний спадар Божачак, ось акурат зараз, в гэтую ж секунду, напишите, каля ласочка. Які я добрый і шиковний стрімер. Льоха, ніколькі не сталкер. Не, ніколькі не сталкер. Сталкер, калі што. О! Mercurial Fay, пішем бачу. Пішем бачу, а чаму Вожак маўчыць? Ну, таму што маўчыць. Таму што яшчэ не пачаў працаваць. Добра, два чаціку. Ой, Вожачак, дзякуй табе велічэзна. Усё, я задаволены на сёння. Праграма мінімум выкананая. Так, паўтараюся. У нас тут, бачыце, вось гэты чорт, што ты ад мяне хочаш. Уркі. А уркі гэта бадзяга. Ага. Той прыдурак, які лайном абмазаўся. Ты яшчэ жывы? То бок у нас не дзве місіі, ой, чакай. У нас 3 місіі, калі мы уркі таксама ўлічваем. Давай. Чаму гэта ён хоча взаемадзейнічаць? Так, мудрац, глядзіць. Уркі знайшоў штосьці. Уркі тут застаецца і будзе будаваць дом. А ты застаешся братам. Разам з уркі і вынча. І мы зрабіць такія самыя татушкі. А вось яна што. Як сядзем, так і паедзем. Так, дамовіліся з Янам да цябе ў Беласток завітаць на раварах. Та ты шо? Ашалелыя. Вы на раварах з Даньску. Просто так, сваімі сракамі будзеце волтузіцца па седлах і прыедзеце ў Беласток. 600 кіламетраў ці колькі там? 560? Ты з намі, потым з намі ў Гданьск. На чым? На роліках? Мне ролікі Йода. Чаму сюравора нема? Ці я вас просто у Гданьск повязу шалёнаму сабаку. 600 верст не дорога. Ну то бок, ты мяне запісаў да вас, да сабак. Я жартую. Ці вы хочаце просто даехаць на раварах, а я вас потым на машыне. Дарэчы, неблагая ідэя. Мне падабаецца. Калі так, то я згодны, давай. Прычым з роварам на роліках самае то, не кажы. Дарэчы, вось што яшчэ я вам не паказаў. Я пакуль выконваў. Вы ж бачыце, што на мапе, божах, ну я такі ўпэўнены, што вы глядзіце за прагрэсам, тут былі жывёлы. Памятаеце гэтыя элітарныя жывёлы? Вось, я іх усіх пазабіваў. Мамант, ой, было шкада маманта, ён нічым не правініўся, але прыйшлося забіць. Але, калі памятаеце, у нас быў тыгр. Увесь такі ў шнарах просто. Прыйшлося забіць. Прыйшлося яго ахвяраваць і ўзяць сабе іншага. Зараз я вам пакажу каго. Так, хадзі сюды. Хадзі сюды, моя бусічка новая. Мой новы фаворитик. Давай, грибы сюды. Бачце? Покоцана жыццём балацуга якая, га? Нос сіні, все як належыць. Жудасны. Бачыце? Ён чухаецца вось гэтымі стрэламі.
Ён не проста яны там тырчаць, ён чухаецца імі. Просто па-іншаму ён не можа, бля, які велічэзны, толькі паглядзіце. А шалець можна, не? Вось так вось. Так, мы цябе на раму пасадзім, пакоцімся. Не, дзякуй, бля, на раму. Ён пасадзіць на раму. Агей-вай. 500 километров на раме, ну. Я на вёсцы, бляха, і 5 километров ніколі не ездзіў. Нават кілометр не памятаю, каб катаўся. Это патрэбна? О, хардвуд патрэбна. Так, добра, давайте. Зробім спачатку вось гэтую задачку. Дзе яна? Во, вось гэтая. Давай сюды. Вось, я яшчэ ж павызваляў усе кропкі, ўсё гэтае. Карацей, зрабіў максімальна, і мы толькі наблізіліся да 50% агульнага контенту ў гульні. Так што гульня, я не ведаю, што яна тут яшчэ прапануе для геймплею, што тут яшчэ рабіць, але ж... Ну як ён? Так, паставім крэсліца такое, як для дзяцей. Дык я ж не ўлезу, у мяне толькі адна нага туды ўлезе, у гэтая крэселка. Так, а ну пакажы, што мы будзем тут рабіць. Вось тут уже тым жоўтым. Blood Sacrifice некі. Гучыць жудасна. Страшна. Гэта быў з Батары. Чал, памятаеце, ён вагнём. Тыпу, я вас навучу вагнём шпарляцца. Вось гэта ён. Два крэсліца дваровыя. О, як Ван Дам расцяжцы. Стрымі разгубіце. Ля, Стоунхендж. Вы бачыце, што я знайшоў? А, шалець. Ізіля Priestess before the sacrifice is Двенья. Малы, давай. Пайшоў у пекла. Я там бачыў когось, ага. О, бягуць. І ўсё. Просто хедшотом вось так заваліў. Вы бачыце, што ён робіць? Ён проста адную левую кладзе. Стой, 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 малы, палячыся. Малы, паеш. То зусім ХП пагубляў. Так, ну мы паспелі. А, изи-пизи. Тебя жесть, что ты стоишь, бляха. Малайчина, послухмяный який. Свой человек. Так, ты... Оба-на. Ням-ням-ням. Такой бы храпу меду бы хапнуть, а? Так, ну і що ми? Ми зробили то, що від нас потребувалося. Малий, давай, завали їх. Оу. Подпалили мне медведя. Побегли купаться. Эй, малый. Блять, ты сидишь, может оттуль. Стоит, смажется. Суворы які просто как ты. Патух. Ля які подсмалены. Миша, тебе девчина, йо?
Такое ўражанне, нібы толькі цешча. Ты просто прасмалены наскрозь. Так, чакай, дзе гэтая паскудзь, якая нам задачу гэтая давала, дзе яна жыве? Вось тут. Вяртаемся да хаты. А, так, вось там кляціна ягоная. Павярніся да мяне, што гэта такое? Зіля ведае, жа я тут мешкаю, жыву. Хутка яны тут прыйдуць і заб'юць мяне. А ты маеш сілу і моц, каб іх затрымаць. І распрашаць. Будь уважлівы на енкі, кажа ён. Крацей, з гэтай, бляха, падыходам, я ж тут быў толькі што вось тут. З гэтым падыходам. З такой пастаноўкаю задач, мне падаецца, не вельмі-то захопліваешся гэтым сюжэтам. О, вось нам туды. Пабеглі, хлопцы, нам туды. Абана. Рэч, цікава, батары мы ж забілі і разрабавалі вельмі... Так памры ты ўжо. Разрабавалі і забілі гэтую галоўную іх. Вельмі даўно. І ўсё роўна гэтае племя тут жыве. Бадзяецца, сустракаецца, крацей. Макакі. Так, 140. Хтосьці чуеце, там раве сапраўды, нейкія енкі. Наколькі я памятаю, тут зямля гэтых тыграў, тут іх было шмат. Знаёмы рэльеф. Так, вітаначкі, олдскул, вітаначкі, выбачайся, я учора позна заўважыў, што ты на ютубе пісаў. Я вось сёння праз гэтае зрабіў сабе агульны чат. Не толькі вам агульны чат на экране маніторы, але і сабе. Адзінае, што кепска, што я не бачу зараз, як трансляцыя ідзе. Так, спаліць. Так, заняліся, правда? Ты ля, паскуды якая, 4 стралы, ты ашалеў? На, просто в упор. Миша, какой холера? А ну забей его. Так, это повинно спалиться, правда ж? Может, это треба подпаливать?
Так, бежить, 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 бежить. Так, что тут ще не спаленное, холера вас бери. Гэта спаліў, гэта спаліў. Оля. Так, вось гэтая купіна. Я думаю, что яна ад травы падпаліцца, шчыра кажучы. А, во. Як тут справы? Ой. Давай возьмем так. Може па гэтых таксама трэба пабіць. Бакі ім намяць. Яшчэ не ўсё? Твою мать. Так, я заўсёды казаў, што ідзе дыскрымінацыя гледачоў Ютубу. Неправда. Няправда. Гэта тычыцца ўсіх гледачоў. Дарэчы, учора гэтая гульня яшчэ, яна просто настолькі моцна адцягвае ўвагу. Сачыць з гэтымі паказнікамі выжывання пастаянна, ну блін, капец. Задзяўбу яшчэ. Кажучы, мядзведь! Ці сюды, придурочны. Не хапала, каб ты падохшы, а дзе ён гэта так? О, якая пашча. А дарэчы, а чаму ён у адрозненне ад гэтага тыгра ён не есці трупы? Некія не шляхетны зусім. Так, навошта сена знішаеш? Ну мне кажуць, што трэба гэтых, бляха, спаліць вёску, тут усё спалена ўжо. Блядь, вось яшчэ. Так, гэтак. Я ж кажу, тут, бляха, мне не падабаецца гэты герой. Мы нейкія проста геноциднікі. Мы просто залупіліся з іншымі плямёнамі і знішчаем іх, не даючы ўвогуле нічога ім узамен, ніякіх цывілізацыйных... Ты што, падпалены, не? Не ведаю, пераваг. Не бы гэтыя вэнджа, яны, ведаеце, былі б, ну, такія больш прасунутыя, там, хаця б медыцына была. Вось. Дык не, просто ў тупую. Прыходзь, забівай і ўсё. Ну, карацей. Сюжэтна гэта просто гамон. Жывыя, жывыя. Так, давай паглядзім, куды нам далей. Вяртаемся. Тыпу, ёсць свае, ёсць чужыя. І на гэтым усё. Тому, калі ўжо свой, дык, ну, так гэта ж сваё. Лайно не так смердзіць, як кажуць, правда? Атрымліваецца.
Что ты, алкаш? А ну выходь. Медведь прийшов. До речі, ми сьогодні недовго. У мене вже о 13 годині буде нове споткання. Тому у будь-якому випадку, коли навіть застанеться ще сюжет, але приблизно без 15-13 я отлучуся. Ти забив батари? Забив. Зараз Ізіля напужалі Винджа? Ти вертатися додому? У їх мова, ведаеце, тая сама, як у тролляў, у ведзьмары. Я вось акурат такі 2 дні запар пераводжу гэтыя дыялогі з тралямі. Яны таксама між сабой размаўляюць. Кідалава, Лёха, так, кідалава. Што зробіш? Шмат працы, выбачаюся. А на наступным тыдні яшчэ адзін праект будзе, так што яшчэ менш часу будзе. Так што выбачаюся, як ёсць. Грошыкі за тое плоцяць. Угу. Штомесяц больш на $400. Гэта вельмі прыемна. Усё. Гэтая бляха галіну задач мы зрабілі. Ён тупо з намі застаецца, ну і добра. Чаму? Ды проста таму, што мы вельмі прыгожыя, добрыя. І з медведзямі камунікуем часта. Так, ну што, я так разумею, што гульня, дарэчы, лічыць вось гэтыя пытальнічкі таксама гульневым контентам. Таму яна піша, што зараз у мяне 50%, даведаўшыся пра гэтую гульню. Што мы можам тут яшчэ сабе выцыганіць? Chain Takedown? Не, дзякуй. Тут што? Гэта не тое, што я хачу. Во, давай вось гэта. Гэта лепш. Да ты що? Добра, давай гэта. Чаму я зараз раблю ўсе гэтае? Таму што мы ідзем вось да гэтага хлопца. Апошняя задача — забіць Удама. Гучыць не вельмі прыязна, але... Чаму ноч? Давай мы да ранку пасядзімо. Так, till dawn. Так, хоць камусьці грошы плоцяць. Так, менавіта. Менавіта пра гэтая размова. О, світанак, падымай сваю сраку. Ну, які добры, глядзі, ён побач з намі. Каб яны яшчэ анімацыю зрабілі, што ён побач з намі спаў бы, прытуліўшыся, каб не было халадно, але ж кайфова было. Хаця чаму? Дзе ты ХП губляе? У него ёсць уражанне, нібы ён ХП губляе па змоўчанні. То бок проста час ідзе. І ўсё. Ну, хадзем. Чакай, куды гэта мы хадзем? Давай наблізімся. Нам наадварот трэба сюды ісці, кудысьці, так? Хіра сабе. Што гэта яны тут робяць удваіх? Ага, нічога нема. А, во, пячора, ёпта, пропусціў. Так, мяса трэба ўзяць, бо мяса заўсёды патрэбнае. Сам хіляюся і свайго хлопца хіляю. Куды ты пабег? Ну, боже, набяжы. Што я тебе, мамка? Так, the beast cannot follow you here. Дарэчы, олдскул, памятаеш, ты казаў, што ён мне мусіць даць нейкі антыдот, а ён ніякага антыдота не даваў, той Удам. Ну, альбо я не памятаю. Давайте рызыкнем, побежим. Ага, хуюшки там. Чакай.
Як тады выконваць апошнюю гэтую місію? Cross through the Odams Canyon. Дурныя. Можа нам не сюды? Можа нам не праз гэтае верча? А вось праз гэтае? Калі каньён ён кажа. І ты мне будеш зараз казаць, што ўсё? Давай. Як у лонгдарку, бляха, па скалах вертыкальных. Хлоп-хлоп-хлоп і ўсё. А, не ўсё. Нічога нема тут. Хе-хе. Ось такі пад'єбос. Вож вой, снег тырыка або мой живот. А, медведик наш, сябра наш. Ля. І што гэта ён нам дасць? Ну гэта ў дамы палююць, я меркую на гэта. Бэ. Халера, як патрапіць сюды? Тут ніякай магчымасці, толькі праз пячару. Штосьці тут такое, бомба. Гэта ў нас не тое, Хантербелт не тое. Cat's Bag. Tall Elk Skin. Боже, нас ще знаходзіць нейкага высокага аленя, каб скрафціць, але ж не бачу ніякага антыдоту. Прынада, вонючая, смердючая бомба. Зимовое адзенне. А што калі... Human enemies to drive them berserk. Firebombs that turn and shatter on impact, igniting enemies and animals. Ага. А калі вось мы падпалім тую штуку зялёную, гэта магчыма агулам ці не? Каб прайсці. Не, ну хіба ж ты. Гэта ж проста атрута была, гэта ніколі не было нешта падпальвальнае, правда? Мы ж забівалі ўжо шмат ворагаў. Ай, вёска вся прапампанаваная. Так, што гэта ў нас? Паку. Ось халера, ну. Давай, хочу зараз падняцца, каб паспрабаваць. О, дарэчы, тут ёсць пук, а я чамусьці не бачыў знізу яго. Паспрабаваць з вагнём прайсці. Так. You must know. Курва! Як яно завецца, тае гаўно, якое мне трэба зрабіць. Ой. Шалец. Та пайшло ў пекла, блядь, твоя гэтая. Poison Antidote. Ось зараз я бачу, Poison Antidote. Ён недзе ёсць. Ідзе. Прашча, бомба. Animal Fly, Animal Eat, Deadly Throwing, Shard. Это все не тое.
І гэта не тое. Тут аж ну трэба гэтых забіваць медаедаў. Олень, олень, олень. Ось цікава, правда, не? Што з гэтага як крафціць, калі тут няма нейкага poison антидот. Тут фаермастер, тайдан, дабл фаербоб. Гэта не тое. Вось гэты чорт, які павінен быў даць нам рэцэпт нейкага антидоту. Нічога. Primitive Heals. Дзякуй вялікі, але гэта не тое. Далей. Што ў нас тут яшчэ? Хантинг, крафтинг. Вось крафтинг ёсць. У жонкі спытай. Менавіта яна ведае, сапраўды. Не тое. Падвойныя бомбы, дабл трэпс, дабл шардс. Тут буст, гэта ўсё не тое. Тут гэтыя не тое. Ну, гэтыя прапампаваныя, гэта таксама не тое. Гэта, тыпу, біць па драпежніках. Гэта страляць з лука. Гэта ўсё не тут. Нема гэтага тут. Вось тут гэтага няма. Што мне? Трэба знайсці Удама. Удама, які нам павінен даць рэцэпт. Ён жыў у нас у пячоры, правда? Так, у пячоры суседняй, не вось гэтай. Вось у гэтай ён жыў у нас. Сюды налево, вось ягоная хата. І рэбры нейкія. Ну і дзе ён? То бок, з ім сталася роўна тое самае, што і з іншымі героямі, якіх мы сабе працягнулі ў лагер. А менавіта ён проста зайшоў у хату і больш не з'яўляецца нам на вочы. Херня нейкая. Нейкія пахошчы. Куды гэта мы выходзім? Заебись. Ай, можа яшчэ не адчыніў? Каго не адчыніў? Глядзі, мы ўсіх уже адчынілі. Вось проста ўсе ёсць. Уже шэрага не засталося нікога. Тое самае тычыцца і скілоў, то бок тут нікога няма. Яны былі шэренькімі, калі мы іх не знайшлі. Вось гэты у нас быў асноўны персанаж, які мусіў даць нам антидот. Яму кепска сталася. Вось, бачыце, вось у нас тут быў, блядь, крываногая паскуда. Вось у нас дзеўчына наша гэтая. Уля забіць. І забраць вуха. Антидот дай. Уль ужо труп. Дзякуй. Дзякуй, што дапамагла. Так, тут яшчэ хата ёсць. Але гэта ўвогуле не той чаў. Цікава, можа гэта Удам, ён выходзіць толькі ўначы? Хаця ён жа ж у пячоры, якая розніца? Якая, ці ўдзень, ці ўноч ён будзе выходзіць у гэтай пячоры? Вось, і гэта таксама з ним, бачыце? Батар. Абклаўся сінімі гэтымі кветкамі, фарбаю. І сядзіць у хаце, як той Удам. Бля. Возьми мясо. Пойдем до нашага шамана, я не ведаю, што яшчэ. Шаман жа у нас там жыве. Разраку. О, малы, дарэчы, сядзіць і ўдзень, і ўначы. Budaquala! Warpath Tea! Woo!
Воу. А шаман? Чуєш ти? Дед клыбатый, уходь. Мне порада твоя потрібна. Кажуть, скрафті. Де ж я тебе, курва, скрафчу, коли гэтага нема у меню крафта? Дуже Венджимович. Ага. Просто розмови ні об чим. Так, тут у дами нема. Серед вас нема. Так, давай ще раз зайду в гэтую печеру. Не памятаю, там ложак быў, калі яго ці не быў, ці можна просто легче спаць до ночи, калі яго. О, блядь, выйшаў. Дах не разумею, як размовляць са звярами. Яны з табою? Дзівосны харлак. Антидот дай. Дай антидот. Чал, дай антидот. Усё. Варыянты размоў скончыліся. Ух. Так, гульня. Ты мяне паціху пачынаеш ужо бесіць. Як гэта называецца, я не ведаю, але натуральна бесіш. Так, што ўвогуле яшчэ можна зрабіць на гэтай гульні? Альтар сухлі. А гэта у нас каменьчыкі, якім пакланяюцца. Так, тут у нас што? Рейд пра Шрава, гэта я памятаю, мы захоплівалі. Машбая Рокс. Там, бачите, ажно цела локація за ім. Удалить? Слухай. Може і видалить. Може і видалить. Мама в Graveyard. Так. Burn the camp to have the advance of enemies in the area. Так, гэта дапамагчывенне. Тут дапамагчывенне. Тут невядома што. Цікава, што мы вось гэту захапілі. А пытальнічак чамусьці не адчыніўся нам. Cave painting, дальше. Так, у пячорах таксама нічога такого не піша, што можа быць недзе штосьці, што мы будзем вывучаць. Tales of the lost, some say that when you lived here long ago, перад тым, як воды падраслі, і што? Яшчэ ёсць нейкія пячорныя місіі, якія мне невядомыя, дзеля чаго яны існуюць. Ты, бля, што за шаленства? Дзе ўзяць гэты антидот? Усраты. Хтосьці можа пагугліць? І лезці самому ў Google? А? Валера, ясна. Так, тут мы такар. Ж недзе тут мусіць быць. Калі б штосьці было звязанае з антидотам, гэта было б на землях Удама. Гэта 100%. Але ж дзе? Вогнішча одно тут пропусціў, але ж. Няўжо яно можа? Ну як на мой погляд, яно выглядае тупавата, калі трэба нешта знайсці, каб закрафціць антидот. Ну гэта ж, ну, фу. Як так? Так, добра, я полез
у Google. Google мне все подкажет. О, не один я пытаюсь, а где что антидот? Ну давай. On left D-pad. On left D-pad. Так. Это не тое. Шард Капала. Берсерк. Берсерк. Фаер. Діда. Даблбол. Звичайний бол. Лонгбол. Так. Чекай, якое меню крафта мається на увазі в этом? Сайла нейкая. Не розумію, що ти маєш на увазі про сайло. Чекай. Your heal craft menu with left on D-pad. Так. Давай когось так поглядім, де гэты говно знаходиться. Quick heal. Все не тое. Так. Гэта left pad, гэта у нас относится до геймпаду. Нейкія, бляха, рецепты, слухайце, ёсць тут. Бачылі? Так, штосьці у нас тут ёсць. Speed boost. Chamomile. Basic healing. Rack или full health. Антидот. Ха-ха! Зразумели? Який піздець. Ой, боже. Так. Ось так ось. Ёсць яшчэ адное меню, якое ніхто нам ніколі не паказваў, якое дазваляе хіляцца. І оно націскаецца на таб. На таб, курва. Ось так ось. Ну что, мразота, я иду. Готуй свою сраку, говно. Смару я не ведаю, тлушем, вазелином, что у тебя есть. Але ты мне курва винная. Зато я за гэтыя пакуты. Бо я б на мінулым стрымы ўжо скончыў гэтую гульню. Уже б сёння гулялі б у новую частку, альбо ў сталкера, дарэчы. Што ты хочаш тут? Ты тут со мной, малайчына. Побегли. Чаго гэта ён цягне кагосьці? Гэта нашага цягнуў. Якія кветкі. Так, добра, мы на фулку уже запоўнены. О, ляты, як прытанцоўвае, правда? Та бяжы, хули ты вылупіўся на іх.
хтось ще? Холера, які вони паскудні, кольки тут трупешників, людожери. Пересекши каньйон Удама. Угу. Ось так, значить, будемо пересікати. Бо я зауважив зараз, що нас бачили откульсті. Бля, ну неужо ми будемо зараз уночі це все робити? Где он тут? Его не башно было. О, як ты сюда поднялся? Медведь у нас некий спрятняга. Ябаний юбик, да и просто. Як так можна було? Типу, невже ні в один тестировщик, ні на альфі, ні на беті, нігде абсолютно гэтага не зауважив, що... Ти ж про гэта не ведаєш, до самого апошнього моменту. Я бачу там ще челіка одного. Ось там. Ось він де. Так, я так меркую, наш медведь не спешается. А хтось і вижив, чи що? Так. Побегли по... Оу! А гэта что за зянье такое у нас червоне? А яно бывае червоным? Яно ж не бывае. Яно ж бывае толькі холодным колером. Ну вось. Мы дайшлі до нейкага рейдер-кампу. І зноўку типу два шляхи, злева справа. Левы вышэйшы. Ты мне больше падабаецца. Так, малы цішэй. Так, добре, завалили. А ты, чалди? И что ты стоишь, бляха, позираешь? Что-то я не бачу его. Во-во-во-во-во.
Так, ну я мяркую, яны спецыяльна, бляха, ўсё зрабілі гэтым чорным. Так, давай бліжэй да іх, бо мядзведь гэты беспрынцыпова тупы. Хтосьці ўжо шмаляе па нас. Цішэй. Ногі ў рукі. Сука, яго заб'юць зараз. Ён стаіць проста як придурак нейкі. У гэтым сэнсе, бляха, ўсё ж такі тыгр быў значна лепшы. Неяк у яго гэтыя алгарытмы палепш працавалі насамрэч. І, блядь, придурак. Сюды подойди. Да пошел ты нахер. Дякую Богу. Отбагаваўся. Миша, блядь, бескорыстная ты поскуть. О, раница. Сюда иди. Корми только тебе. Говна ковалок. До рэчы, дзе ён зараз учапіўся? Ён што, пакуль збівае гэтыя раньше, ён ще вытрачае ХП? Трэба прабегчыся тут пазбіраць мясо, бо мясо ўсё з'елі. Так, да, блядь, якое подпал, ты шо? Мясо, кажу, бери. Так, гульня, яку глядзіш, і калі прыйдзеш праз гадзіну, не заўважыш ніякай розніцы. Ой, боже, як далёка ісці. Та няправда, не. Тут я не згодны з тобой. Все ж такі мясціны абсалютна розныя, калі ты бадзяешся па іх. Рака гэта добра. Так, хтось там рыве, бачыце, гэта лося спрабуе нехта зжэрці. А, мясціны, так, мясціны. Выбачаюсь, это мне было патрэбна. А гэты, блядь, ёлуп недзе носіцца. Я ж кажу, в гэтым сэнсе з тыграм такіх праблем ніколі не было. Тыгр неяк усё ж такі бліжэй да нас быў заўсёды. А гэты крэхта. Так, бяжым прамою наводкаю. Нам туды трэба.
Ось так. Стихли все. Так, там двое. Чого ти чекаєш? Бля, просто в око. Давай. Роби справа. Кто там шелупень здесь по мне? Все, забили. ВРВ, вітанки. Вітанки, шановні, як твоя справа? Що відбувається у житті? Чи змагаєшся ти там з гэтымі усімі своими клиентами? Так, ще годинка 15 у нас максимум. Но я вельми спадзяюся на то, что мы раней справимся. Хотелось бы краху подрыхтоваться, да. Споткание. Так, я скоро тут не сдумал. Да, не сдумал. Вяжем. Давай, давай. Чому ти не нападаєш на них? На, у сраку. Вау. Скоро добре. Так, нам сюди, кажуть, треба тільки дойти, бував? До нейкої охоту печора. Змагаємося. І я змагаюсь, і ти, я так міркую, змагаєшся, бо нечто тебе прошлым часом не видать ніде. Залітаєш до хлопців, так само повітайся. І збігаєш далі по справах. А ты мне перашкаджаеш, ведаеш гэта? Кушай, кушай. Ах ты паскуда. Ага. Неяк усё ж таки потрапіў, толькі не ведаю як. Малый, давай. Бессенсовны ты, блядь, нейкі. Нечым займайся, а чым не зразумею ніяк. Ой, блядь. Так, медведь познал сенс гульні. Які? Може не потлумачить.
Ой, блядь, якія все ж такі алгарытмы ў гэтых жывёл, асабліва ў мядзведзя, просто зруйнаваныя ушчэнт. Ну, стаіць побач, рыкае і ўсё. Я ўпэўнены, што мой гэты тыгр, ён бы ўжо памёр раза 3, але ён бы так не стаяў на месцы. 100%. Ніякага сэнсу, б'еш. Бяжы ўперад і бій. Хочаш так сказаць? Некие удамовские девки. Это они что, убашили медведя? Ну так, они за мной зараз бегут. Чекпоинт, чекпоинт. Ага, этой спиной до меня. А что, он там побег разбираться? Не ужешь. Ага, там величезный это черт. То есть и тут у меня под носом. Стой, стой, стой. А чому ти ховаєшся? А ну бо хоть. Так, ти малий там розібрався чи як? Ніяк, їх ще шмат тут. Де? Та йди ти у пекло, божигне. На тобі м'яско. Так, гэтых медведь затоптал. Побег наперед, ну давай. Воля, кто тут стоит? Ухрапу потрапил. Повернись, ёпта, ты полетел. Ледь живы. Но танкуе значно больше. Мне падаецца, тыгр танкаваў раза 2 толькі ад гэтых вось велічэзных ёлупаў. Бо раз ён танкане, другі раз ужо ўсё адлятаў. Спі. Бо стаміўся. Так, давай далей. Холера, вось гэта пячора, слухайце.
Так, форштунок треба поправить себе. Взять зиды, взять усё. Взять площу. Ага, ось і бойка з улом. Шиковно, я сподіваюся, тут заховання буде акурат перед бойкою. Тут можна поскакати кверху. Ось гэта белый, гэта ул. Все, ул забіў майго. А хто там мяне бачыць, дзе? Чакай, чакай, нават не бачу, дзе яно ўсё. Давай, давай, поднимайся. Так, я бачу, что у нас тут до холеры коп'яў, дзідаў. Ага, ён сюди поднимається, зрозумів. Давай ми ось так поспробуємо тебе, коли у нас тут дід до холери. Ти куди побіг? Уль, ти де? Так, зараз подимаюся, бачиш? Готов. Винджа, го. Так, это будет долго. Это будет долго. Все простое, что у нас тут. Кто там стрелял? На тебе. Так. Стрелы некие навод подняли.
Тікаємо, тікаємо. Оп. Іди, ти. Цікавий він, вам так не здається? Так. Блять, ну ти плусти своєю дупою. Побіг легко. Зараз подимуся, почекай. Зараз я тебе паралізую крапу. Ой, курва. Так, треба взяти. Где мої копії? Діди, вибачаюся. Давай, подимайся. Миша. Воу, это не то. Где гэта уль? Воу, чекай, малий. Скільки у мені дідів я не бачу. Так, ну все. Медведь наш подох. Просто по кумполу потратил. Сука. Так, есть відчування ніби
Аднаўляюцца тут нейкія рэсурсы. Блять. Ну все, уже давай. Ось и забили. Что ты на меня тут глядишь так? Детенок твой плача. Зараз Уль помре. І забере з собою дитя. Куда? Навошта? А жанчына дзіўная. Яна зусім не падобная на мужчын. Нават блізка не того. Абарані, каже, захавай дитя. Поклопотися. А ти, малиш, ну? Усё, лінія Удама скончана, мы ўсё скончылі, батары мы таксама раней скончылі. Зараз паглядзім, дзе мы апынемся, з кім мы апынемся. Ці будуць яшчэ ролікі, ну а потым будзем завяршацца, будзем рабіць выснову. О, колькі ўсяго тут. Ай, шчаслівыя, што забілі. Вуха прынёс. Без уха. Хоч штосьці добра слухацца адбылося. Уши замалыя, кажу, у іх. Такар дае Винджа великую луну, месяц, великий месяц. О божах, ну як цяжка пераводзіць гэта гаўно. Не могуць як нармалёвыя людзі гэта размаўляць. Ты чуеш, што? Сцішэла ўсё вакол. И не будем спокойно спать? А ты спала кепско. З вушами на шиї она спала добре. Да. Усё? Мы скончили Удам Санктум. Мы скончили Батары Санктум. У нас засталася апошняя місія. Я так мяркую, што у гэтага
Мы хвіліначку, мы падыдзем да яго абавязкова. Дайце мне толькі паразмаўляць з працаўніком. Вы прыйшлі тут на фоне папрацаваць крыху, я павішу. А вы пачакайце, калі ласачка. Smarkaka. Так, там мусіць быць 10 хвілінак. Потым ізноўку, магчыма, возьмем сабе невялічкі перапыначак. Так, бяжым да нашага ўдама. Як яго там клікалі, дах, падаецца. Ну, давай, дах, распавядай, што да чаго. О, ён узяў себе гэтых дзяцей. Бал. Яу. Дан. Не, дзякую. Я вашу ношу спужаўся ўжо. Дзякуй Богу, не дзяцей. Хайва. Уль. Толькі Уль быў больш сильны, а ты забіў Уль. Кванта. Ага. Ты што хупаеш? Ты жывы ці што? Хваруе? Хварае на нешта? Падчапіў нейкую заразу. Табал. Ты сильны хаврак. Ты, бля, ты не ведаў. Я ж табе наваляў, я ўсім наваляў. Капал пур. Вагонь у галаве. Варду марти пар. Вольная смерць. Гэта што такое? Такар. Карацей, яму настолькі кепска праз гэтыя галаўныя болі, што ён просіць яго забіць. Куан. Серьезно? Карацей, ніякага маральнага выбору нават. Просто ахвяра. Шкада. Дах быў прикольны. Мне падабаўся. Крыху такі шалёны. У прынцыпе, чаго і чакалася. Ад удама, але ж. Добры чал. Не. Ну што, бяжым да жонкі. Якая вушы збірае, паскудніца гэткая. Вала Львинджа. Усе рады, ну-ну. Уль Мара мертвый, дочка сонца у вогні. Наш дом зараз сильний. Ты зараз не самотная, Сайла. Что это такое? Увесь Орос ведае, што мы Винджа.
і усі баяцца Такара, то бок нас. Сёння мы дзякуем уладарам звіраў. Сильны дух Такары аб'яднаў Вэнджа. Зараз будзем адпачываць з братамі і сёстрамі. Гэта вось не апошні гэты гук, ён такі, ну, сумнеўны, нібы ён зусім не трыумфальны, правда? Быў такі краху нават смутны. Ха. Да. Я згодны. Карацей, давайте, усё гульне. Так, праймал мы прайшлі, дзякуй Богу. Што? Я нават, што вам скажу... Зараз я павернуся, там клічуць. Так, Лёха, што гэта ты мне тут пішаш, што гэтае гумно? Не, дарэчы, музыка вось гэтая прышпільная. Нехта там пастараўся, грошы заплаціў добрыя і вынаймаў добрых музыкаў. Вердыкт. Менавіта вердыкт. Я лічу, што гэта была даволі добрая гульня. Давайте так раздзелім. Вось на гэтым канкрэтным этапе, на гэтай канкрэтнай гульні я раздзяліў сюжэт, які я вельмі паважаю і люблю. Ад геймплею. Геймплейна гульня топ. Яна не горшая зусім за шосткую частку. Адзінае што? Вось гэта вось апошняя праблема з антыдотам. Ну гэта няўжо нідзе гэта нельга было напісаць, каб не вытрачаць толькі столькі часу на гэтыя пошукі гэтага меню. На пачатку гульні маглі паказаць, націсні тап, каб паглядзець на гэтае меню. Мы ж усю гульню прайшлі, нават ніколі не націскалі там, што нам даступны нейкія рэцэпты чагосьці там. Карацей, геймплейна добра, гуляецца няблага. Мінусы гэта вось гэты апошні з антыдотам, і яшчэ быў мінус, калі нам трэба было крафціць да халеры. Памятаеце з пракачкай баз? Вось гэтае гаўно, лухта, якая атрымлівалася, што ты быў вымушаны, а вось гэта я вельмі не люблю, бадзяцца і шукаць рэсурсы, каб пайсці далей па сюжэце. Ну гэта проста не выносна было. Такія гульні гуляць, такія паўнаважныя сюжэты шмат геймплею. Вось, смайлік, які грае. Толькі літакоў няма. Не, Лёха, можа яно глядзелася так, што нібы, але гуляцца ў гэта было па-іншаму. Напрыклад, вазьмі гэты ружовы, які быў мінулы, падаецца, правда? Як ён быў, чакай. Пятая у нас была частка, у якой сюжэт просто безглузды, неверагодны, і пры гэтым механікі ўсе былі неблагія. Вось, тут сюжэт, ён нібы палепш нават, я б сказаў, што ў пятай часціне, але проста праз гэтую спецыфіку падачы і адсутнасць сучасных каштоўнасцяў яно не чапляла зусім. Вось, хтосьці, я памятаю, заходзіў на стрым 2 таму, і казаў, што вось глядзіш і проста сюжэт не разумееш. Ніякай гісторыі суцэльнай ад пачатку до канца, но сюжэт правал насамрэч тут. Ён нейкі ёсць, але ведаеце, як у гэтым, у трэцім аватары. Ён проста быў, а ўжо потым фільм на яго, дакладней сказаць, фільм спачатку знялі, а ўжо потым сюжэт туды прынеслі нейкі. Адно і тое піў-піў. А яшчэ будзе 4-я наступная частка. Карацей, у маім спісе я б паставіў яе вышэй за 5-ю і за вось гэты дадатак ружовы, дом нейкі там. Вось, але значна ніжэй за 6-ю. Вось
такі пакуль вердыкт у гэтага прайму. Шостая мне спадабалася тым, што яна была вельмі лёгкая, пры гэтым афігенскі сюжэт. Вельмі шыкоўныя былі дыялогі з гэтым, асабліва з галоўным антыгероем. Просто вау. Смакаваў кожны ролик. Вось, добра, мае шаноўныя. Дзякуй усім велічэзна, давайте мы гэта скіпнем, можа там нейкі ролик яшчэ будзе, звычайна нешта было. Нікага ён паспрабуе напужаць. Медведя нашага? Гэта не наш медведь. Просто іншы. А, ён тыпу скарыў медведя, малы такі. І напрыканцы усміхаецца так. Не, ну гэта, вядома, гэта такі баян быў зараз, што нешта падобнае яны павінны былі зрабіць, але ж прышпільна, што яны самі да гэтага ставяцца несур'ёзна. Усё. Ці ёсць у мяне жаданне далей вывучаць гэты свет? Шчыра кажучы, не. Увогуле ніякага жадання няма, таму што у гэтага свету няма сюжэту. Вывучаюся, але як ёсць. Мяне чапляе агульная гісторыя ўсё ж такі значна больш, чым геймплей усялякі. Геймплей быў неблагі, але са сваімі нюансамі і, дарэчы, дробнымі мінусамі, але тым не менш, без сюжэту гэта ўсё не варта увагі. Так, Макс нават не думай. Не буду. Але ўсё ж такі, згадай, шостая частка мне настолькі спадабалася, што я зрабіў там абсалютна ўсё. Вось, мне толькі 2 збочных квеста засталося, дзе трэба было знайсці 7 сыноў аднаго ёлупа, не ведаючы, дзе, у якіх нават лакацыях яны па ўсёй мапе. У мяне былі толькі фотаздымкі іх дамоў, хат, вось дзе яны жылі, ну, нечага падобнага. І яшчэ трэба было знайсці і пашкодзіць помнікі галоўнаму дыктатару. Вось, таксама па ўсім горадзе трэба было насіцца і перастрэльваючыся пастаянна. Я, ну, проста такое не. Дзякуй, не буду. Вось, на наступным тыдні мы пачнем 4-ю частку ВРВ. Мяне адцягнула праца. Зразумела. Мы скончылі ВРВ гульню. Вось, таму зараз мы пойдзем у рэйд. Я мяркую, што там хтосьці стрыміць, правда, з нашых шляхетных асоб. Стрым-страйк, таму не пачуў твой рэк на 120 стрым-страйк. Ой, выбачаюся, я не бачу, што ты там націскаў нешта, таму што я зараз карыстаюся агульным чатам. Але гэта паважана, безумоўна, гэта паважана. Такое дасягненне я яшчэ ні ў кого не бачыў. Добра, пойдзем да Раліфа. Дзякуй усім велічэзна за прагляд. Перадавайце вітанкі Раліфу. Я буду гатавацца да свайго спаткання ўжо. Вось, ну, а вам добрага чацвярга. Заўтра я не стрымлю, заўтра у мяне візіт да лекара, таму мы з вамі пабачымся толькі ў панядзелак. Добра, абняў, прападняў. Дарэчы, на выходных я мяркую зняць яшчэ 5-ю частку сюжэта Long Dark. Вось, таму выкладу хутчэй за ўсё ў нядзелю пасля монтажу. Я не ўсё адразу буду, я карацей буду здымаць серыямі там прыблізна па гадзіне, то бок прыблізна павінна быць 4-5 серый. Вось, усім усяго добрага, дзякую вам велічэзна таксама, да пабачэння.